Свята Божага нараджэння – гэта свята сустрэчы Бога з чалавекам. Езус Христус нарадзіўся на зямлі, каб усё чалавецтва зрабіць боскім, больш святым і дасканалым. Падчас калядных святаў мы таксама маем цудоўную магчымасць сустрэцца не толькі з Богам, але і з чалавекам. Біскуп Віцебскі Олег Буткевіч у сваім напружаным графіку знайшоў месца для спаткання з журналістамі. На прэс-канферэнцыі іерарх закрануў такія важныя тэмы, як душпастарская праца святароў, юбілей святынь і захаванне хрысціянскіх каштоўнасцяў. Біскуп таксама выказаўся на светскую тэму, закрануўшы пытанне вышыванак, якія штораз больш становяцца папулярнымі сярод людзей. Кіраўнік дыяцэзіі падкрэсліў, што вышыванкі – гэта добрая справа, калі яны спрыяюць развіццю культуры і ўмацаванню самабытнасці беларусаў. Дарагія суайчыннікі, паважаныя браты і сёстры ў Хрысце, свята Божага нараджэння – гэта падзея, без якой нам цяжка ўявіць нашу культуру, нашу гісторыю. Для нашай краіны свята Божага нараджэння, як і для ўсяго свету, нясе перадусім вялікую радасць і вялікую надзею. Бог становіцца чалавекам, становіцца адным з нас, дзеля таго, каб на свае плечы ўзяць цяжар людскога жыцця. І гэта вельмі важна ведаць, што я ніколі не застаюся адзін, у якія б цяжкія сітуацыі, у якія б цяжкія праблемы я ў жыцці не патрапіў. Ці то хвароба, ці самотнасць, ці жыццёвыя клопаты. Ва ўсім гэтым я заўсёды ведаю, што са мной ёсць Бог, які нарадзіўся, які, прыходзячы ў гэты свет, жадае толькі аднаго – знайсці месца ў сэрцы чалавека, каб гэтае сэрца перамяніць, каб з гэтага сэрца, часта падобнага да той стайні, у якой нараджаўся Езус Христус, каб з гэтага сэрца зрабіць святыню сваёй велічы. І хацелася б пажадаць усім вам, каб у гэтым часе мы змаглі сапраўды адчуць гэтую Божую любоў, каб мы прынялі гэтую вялікую ласку, з якой Езус уваходзіць у нашае жыццё, і самі маглі стацца той зоркай, якая асвячае жыццё іншага чалавека. Усяго вам самага найлепшага, радасці, Божага благаслаўлення і вялікай любові, з якой да нас прыходзіць нованароджаны Езус. У вігілію Божага нараджэння біскуп Олег стаў госцем перадачы «Вячэрні Віцебск». На працягу гадзіны ён адказваў на пытанні вядучага і дзяліўся сваімі разважаннямі наконт калядаў і месца рэлігіі ў жыцці сучаснага чалавека. Малады біскуп у жывым эфіры тэлеканала распавёў і паказаў, якім чынам праходзіць святочны абрад дзялення аплаткам. Белы хлеб – гэта сімвал дабрыні, любові і чысціні. Дзелячыся ім з бліжнім, вернікі складаюць адно аднаму найлепшае пажаданне. Жадаючы вам усяго найлепшага, Божага благаслаўлення, патрэбных ласкаў на гэты год, ну і той радасці, якую прыносіць Езус Христус. Дзякуй вялікі. А яшчэ мы ведаем, што вы умееце добра граць на гітары. У пэўны момант біскупа Олега чакаў сюрпрыз ад здымачнай групы. Ведаючы пра музычныя здольнасці іерарха, яму прапанавалі ў жывым эфіры зайграць на гітары і заспяваць песню. Да вялікай радасці гледачоў біскуп пагадзіўся і заспяваў калядку «Ночка ціхая зарыста». Ночка ціхая зарыста, цуд часіна, народила дева чиста Бога Сына. По загаду Бога Духа проз'явленне, всему свету на потеху, на збавленне. По загаду Бога Духа проз'явленне, всему свету на потеху, на збавленне. Свята Божага нараджэння немагчыма перажыць поўна без асабістай размовы з Богам, малітвы. Таму біскуп Олег узначаліў святую імшу у касцёле Святога Духа ў Віцебску. Дзякуючы майстэрству і працы супрацоўнікаў тэлеканала «Віцебск», начную імшу змаглі ўбачыць усе жыхары горада і ваколіц.
Каляднае набажэнства пачалося ў паўзмроку, нагадваючы тым самым, што Езус сваім прыходам на зямлю асвятліў жыццё чалавека. Біскуп Олег, ідучы ў працэсіі, прынёс у прэсбітэры фігурку маленькага Езуса і паклаў яе на асена ў імправізаванай дэкарацыі батлейцы. Падчас святой імшы спяваў парафіяльны хор з парафіі Святога Духа. Калядкі – гэта песні ў калядны перыяд, у якіх праслаўляецца нараджэнне Божага Сына. Біскуп Олег расказаў прысутным казанне, у якім заклікаў не баяцца Бога, але даверыць яму сваё жыццё, бо ён прыходзіць на зямлю ў вобразе маленькага дзіцяткі. У святой імшы прымалі ўдзел прадстаўнікі розных народаў і нацыянальнасцяў. Малітву вернікаў чыталі студэнты са Шры-Ланкі, Ганы і Нігерыі, яшчэ раз падкрэсліваючы, што каталіцкі касцёл адчыняе дзверы для ўсіх людзей. Ён па сваёй прыродзе місійны, таму што такі наказ атрымаў ад самога Хрыста. Начная імша пастырка прайшла ў будынку касцёла, які некалі быў звычайным будынкам, таму што будаваўся для іншых мэтаў. Сёння яго не пазнаць. Ён набыў сакральны характар, ён перамяніўся. Так можа быць і з чалавекам. Дастаткова толькі зразумець і прыняць тую праўду, што чалавек – гэта Божае стварэнне, вянец прыроды. Для яго Бог запланаваў вечнае шчасце ў сваім валадарстве. Трэба толькі прыняць яго ў сваё жыццё. Трэба яму дазволіць нарадзіцца ў сваім сэрцы.